Ой-ой-ой-ой-ой. Салют, сябры! А вы любите робить хатние задания? Ой, я, шчыра кажучы, не вельмі. Не, ну, калі задаюць пачытаць нешта цікавае, ну, гэта яшчэ нічога. Ці прыклады па матэматыцы. Іх таксама бывае цікава рашаць. А вось тое, што мне не падабаецца менш за ўсё, ой, работа над памылкамі. Ну, ніяк не разумею. Навошта яе рабіць? Перапісваць одно і тое ж некалькі разоў, падкрэсліваць, правілы паўтараць. Не буду я яе рабіць, не буду. Прывітанне, Топа. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Данік. Што, Топа, займаешся? Во, малайчынка, будзеш самым адукаваным мядзведзікам у калыханцы. Ха-ха-ха, усё жартуеш. Я адзіны мядзведзік у калыханцы. Я і так буду самым адукаваным. Ну, жартую. Ну, не крыўдуй. Калі ты заняты, я пайду. І нічога я не заняты. Я ўжо ўсё зрабіў. Засталася толькі работа над памылкамі. Але яна не вельмі важная. Таму я вырашыў яе не рабіць. Работа над памылкамі не важная? Зусім. Я ўпэўнены. А вось і дарэмна. А я ўжо гэты урок прайшоў. Зрабіў памылку і зрабіў. Больш мне гэты прыклад не сустрэнецца. Значыцца, і работу над памылкамі рабіць не трэба. Так? Ну, так ды не так. А што не так? Ну, вось ты, Топа, колькі учора цукерак з'еў з тых, што я табе прынёс? Я? Ну, вельмі мала, усяго 3 штукі. А чаму так мала? Ну, таму што папярэднім разам я цукеркі, якімі мяне дзядуля Дабрадзей пачаставаў, з'еў усе, літаральна за некалькі хвілінак. І многа іх там было? Ой, многа, цэлы пакунак. І што адбылося потым? Ой, што? Зубы ў мяне балелі і жывот. Прыйшлося лекі горкія піць, і потым цэлы тыдзень без салодкага правесці. Тады, калі я табе прынёс цукеркі, у гэты раз... У гэты раз я з'еў толькі 3 штучкі. Ой, было так смачна. Мне вельмі хацелася яшчэ. Але ты ўспомніў свой жывот і зубы, якія балелі, і спыніўся, правільна? Правільна. Гэта значыць, ты зразумеў сваю памылку і зрабіў над ёй працу, і не паўтарыў яе. Так? Атрымліваецца, што так. Вось і калі вучышся, атрымліваецца тое ж самае. Ты будзеш даволі часта сустракаць адны і тыя ж словы. Як мне даволі часта прыносяць цукеркі, так? І ты, калі папрацуеш над памылкамі, ды палепшыш свае адзнакі, ты не будзеш мець праблем са здароўем. Ты так лічыш? Я ўпэўнены. Ну, тады я зараз хуценька дараблю работу над памылкамі. Ой, прывітанне, паважаныя гледачы. Салют, хлопчыкі. Прабачце за спазненне. Прывітанне, Рыся. Салют, а чаго ты спазнілася? І не першы раз, між іншым. Ой, справа ў тым, што я ў вашым горадзе нядаўна апынулася. Ну, мы ж памятаем. Ты пераехала жыць да нас, калі дзядуля Дабрадзей цябе запрасіў. І я раней ніколі не бачыла такую колькасць зяючых лямпачак, ліхтароў і ліхтарыкаў, столькі святла ў адным месцы. Сапраўды, у нас у горадзе вельмі прыгожая ілюмінацыя. Вось я кожны раз збіраюся прыйсці на калыханку своечасова, нават раней за ўсіх. Сёння я, між іншым, так і зрабіла. Няпраўда. Я прыйшоў сюды першым. Цябе тут яшчэ не было. Правильно, я прийшла, калі тут нікога не было, і мне стало сумно ў адзіноце. І ты, каб пазбавіцца ад суму, вырашыла выйсці на вуліцу. Менавіта так, усяго на некалькі хвіліначак. А там ужо пачалі ўключаць святло ў кватэрах, ліхтары і іншую ілюмінацыю. На вуліцах стала так прыгожа. І ты ў чарговы раз загледзелася. Ну так, і спазнілася зноў. Не ведаю, што рабіць. Данік, а як ты лічыш? Можа, і Рысі трэба папрацаваць над сваёй памылкай? Тым больш, што яна робіць яе не першы раз. Вядома, дапаможа. Галоўнае, што Рыся ведае сваю памылку. І гэта першы крок да таго, каб яе выправіць. Ой, ведаю
ведаю. А вось што з гэтым рабіць? А скласці, напрыклад, графік. Ты будзеш адзін вечар прыходзіць на калыханку і нават у акно глядзець не будзеш. А ў другі вечар ты адправішся гуляць па вуліцы, глядзець на ліхтарыкі, якія табе так падабаюцца. Ну вось. Толькі ты заўсёды будзеш вяртацца, каб паспяваць своечасова класціся спаць. Хлопчыкі, гэта выдатная ідэя. Паколькі я сёння ўсё роўна спазнілася, то пайду пагуляю па вуліцы. А заўтра прыйду і буду разам з вамі весці калыханку. І больш не паўтарыш сваю памылку? Ні ў якім разе. Я ж над ёй папрацавала разам з вамі. І мы прыдумалі, як мне памылку не паўтараць. Всё, хлопчыкі, да сустрэчы, я пабегла. Вось бачыш, Топа, як карысна працаваць над памылкамі. У жыцці гэта значыць знайсці рашэнне праблемы ці выйсці са складанай сітуацыі. Данік, добра, пераўпэўніў. Цяпер я заўсёды буду выконваць работу над памылкамі. І ў школе, і ў жыцці. Малайчына, Топа. Давай ты сёння ўсё даробіш перад сном, таму што зараз... Час уключаць дзеткам цікавы мультфільм. Беспамылкова. Глядзім, сябры. Ой. Ну, мультики паглядзелі. А зараз мне трэба некалькі хвіліначак, каб дарабіць работу над памылкамі. А вы, сябры, хуценька адпраўляйцеся мыць тварыкі, чысціць зубкі і ў ложачкі глядзець цікавыя сны. А Топа зробіць гэта трошкі пазней. Абавязкова. Дабранач, сябры. І каляровых, беспамылковых усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, ваша ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.